3 гады таму ў «Папаратным агра» вырашылі: кіраваць гаспадаркай трэба з дакладнасцю да сантыметра. Тэхналогія GPS-трэкінга дазваляе адсочваць перамяшчэнне тэхнікі, расходаванне паліва і яго колькасць у баку. Лічбавы кантроль стаў стандартам працы. Гэта дазваляе не толькі разумець, дзе і чым заняты механізатар, але і спрасціць задачу для дыспетчара. Раньше было, знаете, что намного-намного тяжелее. Во-первых, навигационной системы не было. Надо было остатки топлива замерять, как бы сказать, линейкой, там, ну и кое-еще чем. Остатки не сходились. Было много проблем, ну, как бы сказать, и вопросов. А когда сделали нам навигационную систему, это вам не рассказать, как облегчилась жизнь. Просто удобно, просто видишь остаток, расход, наконец, остаток и движение, и вообще замечательно стало работать. Але кантроль перамяшчэнняў — гэта толькі першы этап. Тэхналогія дазваляе адсочваць і стан тэхнікі. Пры дапамозе спецыяльных датчыкаў праграма распазнае павышэнне нагрузкі на рухавік, адхіленні ў яго працы і знешняе ўмяшанне. І тут гаворка не пра няўважлівасць механіка ці механізатара, а пра пазаштатныя сітуацыі, кошт якіх часам паломка тэхнікі. Мы видим, что делает техника, сколько она убрала, как она двигается, все ее стоянки, остановки, развороты, время простоя. Также мы видим, контролируем, точнее, расход топлива в баках. Если появляются какие-то сливы, колебания, мы все это видим. Для прадпрыемства такія тэхналогіі — гэта перш за ўсё матэматыка і эканоміка. Празрыстасць працэсаў дазваляе планаваць кожны этап уборкі з ювелірнай дакладнасцю. Выкананне плана і своечасовае выяўленне парушэнняў дапамагае прадпрыемству эканоміць сродкі. А гэта значыць мець рэсурс для мадэрнізацыі і набыцця новых відаў тэхнікі. Первый и основополагающий факт всех этих мероприятий, да, это экономика. Мы сегодня на первом этапе внедрения, может, где-то кто-то скажет дорого, но сам эффект, который мы получим по определенному промежутку времени, когда эти технологии будут работать, он действительно виден. И мы видим не то, что какие-то копейки сработали, а действительно есть живые деньги, которые получаются от внедрения этих всех технологий. Это суммы, которые мы можем где-то, опять же, применить и в ремонте, где-то по приобретении иной какой-то сельскохозяйственной техники, ну или, опять же, вложить где-то в животноводство, приобретая и, опять же, внедряя что-то новое. Тэхналогіі дапамагаюць не толькі эканоміць, але і берагчы галоўнае — ураджай. Сёння на палях «Папаратная агра» убрана каля 70% плошчаў, з якіх сабрана каля 9,5 тысяч тонн ураджаю. І лічбавы кантроль гарантуе: кожны сабраны колас будзе улічаны. Міхаіл Сініцын, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».